Дональд Трамп і падчас сваёй першай кадэнцыі прэзідэнцкай і падчас выбарчай кампаніі акцэнтуе ўвагу на тое, што задача Злучаных Штатаў у замежнай палітыцы не столькі падтрымка дэмакратыі і правоў чалавека в іншых краінах, колькі абарона інтарэсаў США, геапалітычных, як ён іх разумее. То бок акцэнт не на каштоўнасці, а на геапалітыку. І для Лукашэнкі, як і іншых, скажем так, аўтакратаў у свеце, гэта больш прымальная пазіцыя, чым пазіцыя, скажем, дэмакратычнай партыі, якая робіць акцэнт менавіта на дэмакратыю і правы чалавека. І Лукашенко разлічвае, што прагматычныя інтарэсы двух краін могуць прывесці да некай нармалізацыі адносін. Калі вынесці гэтую праблему дэмакратыі і правоў чалавека, то можна аб нечым дамовіцца. І папярэдняе прэзідэнцтва Трампа ў пэўным сэнсе дае такую надзею. Бо менавіта калі Трамп быў прэзідэнтам, у Беларусь прыязджалі такія высокапастаўленыя чыноўнікі адміністрацыі прэзідэнта, як дарадца па нацыянальнай бяспецы Болтон, як дзяржсакратар Помпео, нават танкер з амерыканскай нафтай атрымала Беларусь. Гэта быў, правда, перыяд, калі Беларусь спрабавала дыстанцыявацца ад Расіі, калі заняла пазіцыю нейтралітэта ў канфлікце паміж Расіяй і Украінай, Расіяй і Захадам. І тады такая палітыка давала пэўны плён, не вельмі вялікі, правда, але некі працэс нармалізацыі ішоў, як, дарэчы, ён ішоў увогуле ў адносінах Беларусі з Захадам. Разлік на гэта, што ўся гэта гісторыя паўтарыцца. І тут яшчэ адзін важны чыннік, тое, што Трамп абяцаў хутка закончыць вайну ў Украіне. Лукашэнку гэта падабаецца, і ён нават паабяцаў, што будзе вылучаць Трампа на Нобелеўскую прэмію міру, калі амерыканскаму прэзідэнту гэта ўдасся. Вось такая логіка Александра Лукашенка ў дачыненні да новага амерыканскага прэзідэнта. Перспектывы нармалізацыі адносін з Беларусі мала залежыць ад таго, які кантроль Трамп мае над палітычнай сістэмай США. Сапраўды, сітуацыя памянялася, Трамп атрымаў амаль поўную ўладу ў США, таму што і верхняя палата Кангрэса, кантроль рэспубліканцаў, і рэспубліканская партыя ўвогуле пад кантролем Трампа, і Верховны суд у значнай ступені больш арыентаваны на падтрымку Трампа, бо там займаюць большая частка суддзяў это кансерватары, прыхільнікі пазіцыі Трампа па розных пытаннях. Але праблема ў тым, што Беларусь, скажем так, мякка, далёка не на першым месцы ў вонкавай палітыцы США. І таму адносіны з Мінскам гэта будзе праекцыя вырашэння праблем вайны Расіі супраць Украіны, праекцыя расійска-амерыканскіх адносінаў. І вось толькі як у звязку з вырашэннем гэтых праблем можа быць спроба, скажем так, паглядзець на Беларусь, на беларускую палітыку, на тое, што адбываецца ў Беларусі,
Вось, ну зноў жа дзеля гэтага патрэбна пэўны час, калі там будзе створана адміністрацыя, калі яна вызначыцца з прыярытэтамі, калі высветліцца, якім чынам можна ці ўвогуле нельга рэалізаваць задачу вырашэння прымірэння значыць ва вайне ва Ўкраіне. Ну, я думаю, что далеко не адразу у адміністрацыі Трампа прыйдуць да нейкай высновы, што рабіць з Беларусю, ці ёсць некая палітыка, ці ёсць некая стратэгія, ці трэба будаваць яе занова. Вось таму я думаю, што гэта справа не блізкіх часоў. Ну, нягледзячы на ўсю браваду афіцыйнага Менска, што захад нас цяпер не цікавы, мы ўвогуле паварочваемся на ўсход, паварочваемся на глобальны поўдзень, і санкцыі нам не страшныя, мы нават ад іх выйгралі, і все такое. Вообще ж высвятляецца, што захад важны для афіцыйнага Менску, і не выпадкова Лукашенко увесь час звяртае ўвагу на захад, хаця можна было б закрыць вочы і сказаць, ну не, мы вот тут ужо з Кітаем, з Зімбабве, там з Манголіяй будзем супрацоўнічаць. А тым не менш аказваецца, што Лукашенко увесь час кажа пра захад, няхай у зняважлівай форме, няхай у выглядзе, так сказаць, прамавання ворага, вобраза ворага, ну, але тым не менш увесь час кажа, значыць, гэтая тэма для яго важная сапраўды з гледзяшча псіхалагічна, з гледзяшча легітымізацыі, важна з гледзяшча таго, што захад падтрымлівае беларускую апазіцыю, апанентаў Лукашэнкі. Ну і важна ў чыста практычным, прагматычным плане. Вось санкцыі ўсё ж такі даволі моцна б'юць па эканоміцы Беларусі. Вот недавно Лукашенко прызнаўся, што доходы Беларусі ад продажу калія знізіліся, і з гэтым нешта трэба рабіць, а гэта ў значнай ступені ёсць вынік тых санкцый па транзіту праз балтыйскія парты і шмат іншых пытанняў. Ну і праблема памежных пераходаў на мяжы Беларусі з Польшай, Беларусі з Літвой, Беларусі з Латвіяй. Все ж такі транзітны статус Беларусі – гэта стратэгічны рэсурс любой краіны, у тым ліку Беларусі. І калі па гэтаму статусу як бы наносіцца удар, калі гэты статус мінімізуецца, то гэта праблема. У тым ліку і эканамічная праблема, у тым ліку і геапалітычная праблема, бо ад гэтага церпяць і краіны іншыя, скажам, той жа Кітай. Таму зацікаўленасць Лукашэнкі, зацікаўленасць рэжыма у некай нармалізацыі адносін з захадам, яна ёсць, яна прагматычна.